Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень і ў гэты час мы сустракаемся з гендернай даследчыцай і медыаэксперткай Ірынай Сідорскай і глядзім на ўсе гэтыя падзеі праз гендерную прызму. Ну і ўвогуле з пункту гледжання асэнсавання як медыаэксперты таго, што адбываецца вакол нас. Але сёння спадарыня Ірына прапанавала нам трошку, як то вы сказали, памяняць оптыку, да? Прывітанне, да. Да, прывітанне, трошку змяніць оптыку і можа больш канцэнтравана сказаць, што для нас важныя не толькі тэмы, але перш за ўсё важна менавіта вось гэты пункт гледжання праз гендерныя ролі, і мы можам праз іх вельмі так празрыста і дакладна ўбачыць, як працуе ўлада. Давайте мы праз гендерныя ролі, праз тое, як можа быць працуе не тое, каб улада, але можа быць спецслужбы, і пачнем нашу сённяшнюю размову з тэму, якая вось была раптоўна ізноўку узнялася апошнімі днямі і была ўкінута і працягвае абмяркоўвацца. Гэта ізноўку стала вядомая дадатковая інфармацыя пра Мельнікаву. Мы яе да гэтага часу жыўцом нідзе не бачылі. Нідзе яна не засвяцілася на прапагандысцкіх каналах, там у інтэрв'ю з Маркавым, крый Божа, там размова з Азаронкам, там ці яшчэ што-небудзь, але то мы бачым нейкія нібыта фоткі з ёй з нейкага спортзала, нечакана, набліжаючыся да гадавіны знікнення яе, то вось буквально днямі знайшлася інфармацыя пра нібыта набыццё ёй адразу пасля знікнення там ці у гэты акурат час 2 кватэраў у Мінску. Як вам такое супадзенне? Што вы за гэтым бачыце? Ну давайте вось по гэтай тэме пройдзем. Дзякуй за гэтае пытанне. Я вось таксама напэўна шмат у чым згодная менавіта з той пазіцыі, якую зараз вы выклалі. Ніякіх дакладных аргументаў, доказаў пра тое, што спадарыня Мельнікава жыва, што яна жыве ў Мінску, што яна там супрацоўнічае са спецслужбамі, гэтак далей, дакладных доказаў у нас няма. Гэта ўсё ускосныя аргументы, якія так, ну калі іх шмат, яны як бы прымушаюць нас задумацца. Але яшчэ раз, гэта не такія, ну не наўпроставыя, не такія доказы, ну якія былі б жалезныя. Бо пакуль мы ўсё ведаем, ну штосьці з чыйсьіх словаў. Ну, напрыклад, вось як быццам журналісты размаўлялі з бацькам Мельнікавай. Але я вось, напрыклад, не ведаю, яны менавіта з ім размаўлялі альбо перапісваліся. І калі перапісваліся, а гэта дакладна быў бацька Мельнікавай, а калі нават гэта быў ён дакладна, а ці не пад прымусам ён гэта гаварыў, а нават калі ён гэта шчыра гаварыў, ну, можа як бы хтосьці піша яму ад імя яго дачкі, расказвае пра тое, што вось я даўно ў Мінску, ну ён гэта перадае. Вось яшчэ раз, наўпроставых доказаў у нас ніякіх няма. Гэтаксама так, ад імя Мельнікавай набылі гэтыя 2 кватэры. Але яшчэ раз, мы не ведаем, ці зрабіла гэта сама Анжэліка Мельнікава, альбо менавіта ад яе імя. Таму вось яшчэ раз, ніякіх такіх жалезабетонных доказаў у нас няма. І няма адказу на галоўнае пытанне, дзе яна, што з ёй здарылася і якая на самой справе, ну як бы сітуацыя з ёй. Тое, што гэта можа быць укідамі, верагодна, вялікая верагоднасць, бо, ну, па-першае, ўсё ж такі Мельнікава перш за ўсё асацыюецца, я думаю, з каардынацыйнай радай. Зараз вось як бы былі людзі, выстаўлялі свае кандыдатуры, зараз ужо гэты працэс зацверджаны, зараз ужо рыхтуюцца да вось гэтай да этапу агітацыйнай агітацыі за свае, значыць, за свае спісы, за свае фракцыі. Таму, ну, як бы яшчэ раз паказаць, што вось, паглядзіце, які гэта быў у вас, значыць, дрэнны досвед, як вы, значыць, вось ужо выбралі людзей, і вось кім гэтыя людзі аказаліся на самой справе, гэта як быццам, ну, вельмі так у русле таго, што робяць спецслужбы. Гэта
гэта так цалкам можа быць. Таму вось менавіта як медыэкспертка я ўсё ж таки рэкамендую крытычна на гэта ўсё глядзець. Яшчэ раз, прамых доказаў у нас няма. У нас вось толькі вакол, але гэта яшчэ раз мы не ведаем, ну, нават вось сама ідэя пра тое, што ад імя Мельнікавай набытыя гэтыя кватэры. Но мы ж разумеем, што як бы, ну, калі ў спецслужбаў ёсць такая задача, ну, так можна гэта як бы ўпісаць, што ад яе імя набытыя гэтыя кватэры. Ну, зараз у краіне, у якой там іногда не да законаў, ну, усё што заўгодна можа быць. Таму, як медыэкспертка, я б рэкамендавала бы глядзець на гэта крытычна, усё ж таки гаварыць пра тое, што дакладнай інфармацыі у нас няма, а як гендерная экспертка, я бы звярнула ўвагу, колькі тут у гэтай гісторыі менавіта гендерных стэрэатыпаў, колькі мы абмярковаем, якой жанчынай была альбо ёсць Анжаліка Мельнікава, мы абмярковаем яе паводзіны, яе нейкія там любоўныя паходжанні, яе там, не ведаю, хто ёй падабаўся, хто не падабаўся і гэтак далей, але вось менавіта сітуацыю з такога пункту гледжання, што знікла жанчына, знікла асоба, знікла палітык, і там у яе ёсць сям'я, ёсць дочкі, ну як бы гэта мы як быццам бы забываем пра гэта, і вось менавіта праз гэтыя гендерныя стэрэатыпы глядзім на Анжаліку Мельнікаву. Мы не забываем, як я разумею, пазіцыю тых людзей, якія вось гэта абмяркоўваюць. Яны проста перакананыя, ну там на гэтых фактах, на іншых там нейкіх вось, можа быць, сваіх высновах, у тым, што размова ідзе не пра палітыка, не пра там такога чалавека, а размова ідзе пра агента, які выканаў сваю місію, вярнуўся ў Беларусь і жыве сваё лепшае жыццё. І таму абмяркоўваюцца іншыя как бы аспекты. Але глядзіце, як хутка была ж іншая версія. Спачатку была версія не пра агентку, спачатку версія была пра закаханую, такую ну не пабаюся гэтага слова, дурную закаханую жанчыну, якая закахалася не ў таго, і дзеля кахання вось гэта зрабіла. І як бы людзі былі, частка людзей былі перакананыя, што менавіта вось яна такая, і ў гэтым як бы гэтая сітуацыя. А праз некаторы час, ну якое каханне, ніякага кахання, то, што яна такая маладая, прыгожая жанчына, гэта ўжо не важна, галоўнае, значыць, версія, што яна агентка і гэтак далей. Ну і вось гэтыя версіі людзі мяняюць, но мне здаецца ўсё ж такі, вось калі ты бачыш асабліва, што ты мяняеш гэтыя версіі, ну трэба як бы прыслухоўвацца да новай інфармацыі, якую ты атрымліваеш. Но не ведаю, я нават вот з таго пункту гледжання, я так шчыра кажучы, люблю дэтэктывы. Я люблю чытаць дэтэктывы, я люблю глядзець дэтэктывы, но нават я ведаю, што ёсць вось гэтыя ускосныя доказы, а ёсць як бы наўпроставыя доказы, і ёсць матыў. Но я вось таксама не магу зразумець, для чаго як бы менавіта Анжеліцы Мельнікавай, такой, ну, маладой жанчыне, з такой кваліфікаванай, з кампетэнцыямі, но настолькі сапсаваць сваю рэпутацыю, ну, дзеля чаго? Дзеля вось такой невялікай сумы грошай. Таму для мяне тут шмат яшчэ я не ведаю, для мяне тут незразумела, няма неабходнай інфармацыі, таму я высновы рабіць не магу. Але не хацела б абвінавачваць чалавека загадзя. Ну так, калі мы разважаем пра тое, што вось чалавек патрапіў там, ну ці там змяніліся погляды, ці там штосьці там некуды патрапіў, там ці нешта вот раптоўна вымусіла яго змяніць сваю там как бы пазіцыю, тады мы кажам пра вот рэпутацыю, страту, пра невялікія грошы. Насамрэч 150 000 гэта не такія ўжо вялікія грошы, пра 2 кватэры размова. Я нават не ведаю, якія там нармальныя 2 кватэры па сённяшнім дні можна набыць у Мінску за такія грошы. Ну, можа быць там 2 якія-небудзь з другога рынку аднушкі, там двушкі ў лепшым выпадку. І з кваліфікацыяй Мельнікавай, з
яе валоданнем замежнымі мовамі, з яе там еўрапейскім грамадзянствам, з яе там рознымі іншымі кампетэнцыямі. Ну, дзеля чаго? Ну, это дзеля чаго, калі мы ўсё ж таки разважаем про тое, што нешта чалавека вымусіла змяніць. А калі чалавек, там, скажем, у пагонах лейтенанта прыйшоў працаваць сваю працу, зараз ён как бы вярнуўся за пагонамі майора, там прынёс тэчачкі ўсіх дакументаў коаардынацыйнай рады, а можа і не толькі, плюс розных кампраматаў, якія назбірала праз розныя, у тым ліку, цікавыя паводзіны, про якія кажуць, і плюс яшчэ положила каперту зверху со 150 тысяч, сказала: товарищ полковник, а гэта бонус. Слухайте, ну тады калі будзе яшчэ вось кастынг у нацыянальны тэатр, то я б тады рэкамендавала бы спадарыні Мельнікавай туды падавацца. Я думаю, оперны, яна яшчэ спявае добра. Ну, калі так, то яна вельмі вялікая актрыса, але мне здаецца, ніхто, хто з ёй камунікаваў, ну як бы гэтага не заўважаў. І калі вось людзі менавіта і там і Еўрараду, і іншыя медыа пыталі тых людзей, з кім яна непасрэдна працавала, ну усе гаварылі, што яна была досыць шчырая, што яна там, ну, тым ліку рабіла нейкія памылкі. І таксама вось, ну як бы, і мне таксама здаецца, што вось, ну, публічны вобраз яе менавіта як такой даволі адкрытай, даволі шчырай асобы. Таму вось яшчэ раз, калі гэта акторства, то тады, ну, дакладна можна быць тады прымай, не ведаю, там, опернага, не опернага, тады гэта з аднаго боку, а з іншага боку вось пра гэта я не сказала. Дзеля чаго? Тое, што бяспека, я з вами цалкам згодная. Гэта, безумоўна, такі вельмі карысны урок для Дземсіл, а пра тое, што бяспека павінна быць на першым месцы. Што сёння Мельнікава, там заўтра не ведаю, і людзі ёсць людзі, і розныя людзі могуць быць, але сістэма бяспекі павінна працаваць, і тут мы ўсе ўбачылі, што яна, на жаль, не працавала так, як патрэбна. І тут трэба, канешне, як бы высновы зрабіць. Але самае галоўнае, ну вось тое, чаму гэта могуць быць менавіта злівы, чаму гэта можа быць праца спецслужбаў, бо яна, гэтая ўся інфармацыя, яна разбурае давер паміж намі. Яна разбурае давер да дэмакратычных сілаў, да тых, хто не згодны з палітыкай Лукашэнкі. Яна разбурае, ну давер вось паміж намі ўсімі. І гэта вельмі шкодна. І, канешне, у такой сітуацыі, ну як бы хочацца сказаць, а я больш нікому не буду давяраць. Я зараз наогул як бы там ні з кім не буду размаўляць, усе там хлусяць, і наогул я там не буду займацца, не ведаю, прасоўваннем дэмакратычнай Беларусі, а буду грошы зарабляць. Мне здаецца, вось на такую дэматывацыю і разбурэнне даверу гэта перш за ўсё працуе. Ну так, да. Тым больш, што, ну, как бы можна, конечно, казаць про тое, што як можна было набыць гэтыя кватэры, калі там неабходнае, ну, калі, скажем, адэе імя. Вот кажа, хто-то, вот вы сказали, можа адэе імя там купілі. Мы так разважаем, ну зараз жа ж па ўсіх законах патрэбна альбо генеральная даверенасць там і нейкая там ўсё адно нейкая альбо прысутнасць, ўсё вельмі складана. Но это мы разважаем з пункту гледжання, што вось звычайны чалавек у адпаведнасці з заканадаўствам прыйшоў афармляць гэтую кватэру. А когда иногда не до законаў один раз, а другое тут на патрэбы спецслужбаў гэта, то ўсё это можно і без этого зрабіць. С лёгкасцю. Я ўжо баюся падказваць, каб яшчэ хто-небудзь, як быць, каб яшчэ хто-небудзь з Дэмсілаў, як быццам бы не набыў кватэру. Таму што, зразумела, для спецслужбаў гэта вельмі лёгка зрабіць. І гэта будуць цалкам сапраўдныя дакументы. Бок і набываць не абавязкова. Можна зрабіць дакументы адпаведныя, у базу заліць і ўсё. Я пра гэта і гавару, чаму вось я і прытрымліваюся думкі, што гэта ўскосныя доказы. Так, гэта працуе вось на гэтую версію, але ну гэта можна падрабіць. Гэта не такі бездакорны доказ. Ну што ж, да, сапраўды, тут ўсё ж таки больш з інсінуацый. Я дзесьці пагаджуся з тым, што трэба
канкрэтна дзесьці нейкі доказ відавочны, калі яна там, каб гэта было, ну скажем, удзел у праграме, тому что незразумела, калі яна выканала такую аперацыю паспяховую, то чаму пра гэта ўжо год не бегае прапаганда і не хваліцца, што вот паглядзіце, якія ў нас спецслужбы малайцы. Ну і калі яна вось калі гэтая версія, што яна агентка і зараз яна жыве ў Мінску і ўсё яе добра, ну так мы б уже бачылі бы шмат бы яе там відэо з ёй, там нейкіх я не ведаю прыватных там нейкіх сцэн, што там яна там з дачкамі кудысьці ідзе, там што яна там яшчэ дзесьці, ну гэта было бы шмат такіх доказаў, але іх няма. Ну так. Так, ну таких пагаджаюцца хтосьці, а хтосьці не пагаджаецца. Так, ну ладно. Што з годам беларускай жанчыны, пытаецца Вожык Патрыёт, ці бачыце, спадарыня Ірына, станоўчую дынаміку? Дзякуй за гэтае пытанне. Якраз сёння, здаецца, не збіраліся мы размаўляць пра год беларускай жанчыны. Не, на жаль, ніякай станоўчай дынамікі не бачу. Наадварот, бачу, колькі маніпуляцый зараз робіць дзяржава, каб прыдаць гэтаму такі характар, ну, іміджавы, што вось ёсць там сацыяльная рэклама, ёсць зараз жаночае інтэрнэт-радыё, ёсць там усякія мерапрыемствы, усякія там добрыя словы да жанчын, але ніякіх сапраўдных рашэнняў, якія бы паляпшалі жыццё жанчын, на жаль, няма. І можа я бы тут бы перайшла якраз да гэтай новай оперы, якая і вось таксама такі як быццам бы звязаны з іміджам крок, але гэта дрэнны імідж, і калі так будзе, то гэта будзе перапісванне вобраза не толькі адной з галоўных, напэўна, сімвалаў беларускіх жанчын, менавіта Рагнеды, але і ўсіх беларускіх жанчын. Скажите мне, калі ласка, ўсё ж таки тут можа як медыэкспертка, а можа просто вот як чалавек, які сочыць за палітычнымі працэсамі і ўсё, што адбываецца. А навошта гэта? Вот чаму ім трэба перапісаць гэтую оперу менавіта па-расейску? Напэўна, яны сыходзяць з таго, што хто будзе аўдыторыяй гэтай оперы. Зыходзяць з таго, што перш за ўсё зараз яны працуюць на расійскіх кліентаў, на расійскага гледача, і калі як бы няма падтрымкі уласнай свайго народа, а зразумела, як бы тут падтрымкі няма вось гэтай шматвектарнай міжнароднай палітыкі, калі, напрыклад, прыязджаюць турысты заходніх краінаў, а уся камунікацыя гэта перш за ўсё Расійская Федэрацыя, но перш за ўсё для расійскіх гледачоў гэта і робяць. Гэта з аднаго боку, а з другога боку, гэта, я думаю, робіцца яшчэ і таму, што як бы беларуская мова зараз гэта ў краіне нешта падазронае, як мінімум. Гэта таксама не тая пазіцыя, якая ухваляецца на дзяржаўным узроўні. І у нас так шмат, як бы, у нас у лукашэнкаўскай Беларусі так шмат сяброўства з Расіяй, што гэта можа ўжо нават, ведаеце, такое нават неусвядомленае рашэнне. Гэта хутчэй вось мы зараз з вами пытаемся як бы рацыяналізаваць, а для аўтара, для гэтага, значыць, доктара, між іншым, гістарычных навук, які якраз і займаўся Полацкам, яго гісторыі, гэта натуральна, гэта тое, што вось як бы першае прыйшло ў галаву, а як можа быць інакш? Вось гэта нам здаецца, чаму так, а там можа менавіта вось такая сітуацыя. Ну да, то бок перапісыванне гісторыі з аднаго боку, а з другого боку перапісыванне гісторыі пад патрэбы рускага свету, якім жыве зараз лукашэнкаўскі рэжым і яго атачэнне. Давайте, можа быць, яшчэ адну тут з аднаго боку ўсё ж такі гендерны, з другога боку таксама, карацей кажучы, жаночая піўная вот адкрылася. І што не так?
ці што так з гэтай вот і все так ну малацы жаночая піўная что тут дрэннага ўсё нормально а калі б адкрылі мужчынскі клуб і у які жанчына можа зайсці толькі ў прысутнасці мужчыны от тут бы стаяў гвалт слухайте ну не зусім так калі б давайте пакуль не пра мужчынскі клуб а пакуль пра жаночую піўную калі б не было адмоўных водгукаў і адмоўных ну нават не ў сэнсе что там мне гэта не падабаецца ну не падабаецца а калі там пайшлі ўжо вось абразы жанчын альбо такое абесцэньванне а ці там ёсць у іх грошы нават заплаціць за гэтае піва ну гэта ўжо як не, это глупство уже конечно да. Гэта не камільфо давайте вось тут на самой справе вельмі цікавая размова і такая вось яна як быццам не пра палітыку тут як бы дзяржава як быццам не прычым але гэта ўжо пра грамадства і вось якія нормы пануюць у грамадстве вось глядзіце праз гендерную лінзу гэта значыць што гэта значыць крытыка патрыархата а патрыархат гэта калі чалавечае асацыюецца з мужчынскім а мужчынскае з агульначалавечым вось глядзіце калі мы гаворым піўная ну гэта вось для каго вось просто піўная ну я не ведаю для людзей як быццам для ўсіх так ну для ўсіх дарослых людзей але мы разумеем што пераважная большасць наведвальнікаў гэта мужчыны і вось менавіта вось сітуацыя калі штосьці як быццам бы гэта агульная публічная прастора але гэтая публічная агульная прастора функцыянуе па законах па правілах якія зручны мужчынам і незручны іншым сацыяльным групам вось калі ўзнікае патрэба ў жаночай піўной менавіта тады калі жанчынам у звычайнай піўной як быццам бы звычайнай для ўсіх, але на самой справе для мужчын некамфортна, незручна і нават небяспечна. Што, ну, жанчыны ж таксама хочуць прыйсці, расслабіцца, як бы, ні на каго там побач не глядзець на рэакцыі гэтых людзей, там размаўляць з той кампаніі, з якой яны прыйшлі, альбо можа у адзіноце пасядзець. Але яны разумеюць, што ў звычайнай піўной яны не застрахаваны ад вось гэтага непатрэбнай увагі з боку мужчын. І гэта можа быць, ну, нейкія нават кампліменты, але непажаданыя кампліменты. Ну для чаго вось як бы вось чаму жанчына якая или там две жанчыны якія там сядзяць там з бакалам нейкага алкаголю і там хтосьці пачынае гаварыць там а вы прыгожыя дзяўчаткі а там у вас гэта прыгожае ну можа яны як бы і усміхнуцца і нават скажуць там дзякуй але ну гэта не патрэбна яны як бы ну не для гэтага туды прыйшлі у іх як бы свае нейкія планы і вось глядзіце як публічная прастора якая як быццам для ўсіх. Яна вельмі часта дзейнічае па законах і правілах мужчын. І калі вось узнікае нейкі жаночы праект, это пра тое, што у гэтай публічнай прасторы нам некамфортна, незручна і нават небяспечна, і таму мы хацім сваю прастору, у якой нам будзе бяспечна, камфортна, утульна, прыемна. Ну і між іншым яшчэ раз, там же ж... ніхто мужчын не выганяе, але менавіта просяць не прыходзіць мужчынскімі кампаніямі, ну вось каб не сапсаваць гэтую атмасферу, гэты вайб і гэтак далей. Ну, мужчыны ў мужчынскі клуб ідуць таксама за атмасферай, где вот можа быть жанчыны не перашкаджаюць ім гаварыць на нейкія там тэмы там ці там не глядзяць з дакорам, колькі яны выпілі там ці грошай патрацілі ці яшчэ што. Так мужчынам і не трэба ствараць мужчынскіх клубы. Публічная прастора яна і так амаль цалкам належыць мужчынам. Вось я пра што. Гэта тое самае, а чаму вось ёсць, напрыклад, дзень жанчын, а няма дня мужчын. Альбо там доўгі час не было дня мужчын. А таму, што 364 дні ў гады гэта дні мужчын. Бо то, вось яшчэ раз, патрыархат гэта
калі агульначалавечае выдаецца за мужчынскае, а мужчынскае за агульначалавечае. Ну вось такі прыклад прывяду. Вось ёсць логіка, так? Логіка, а ёсць жаночая логіка. Чаму мы не гаворым? Ёсць там мужчынская логіка, а ёсць жаночая логіка. Чаму гаворым? Жаночую логіку мы гаворым, але мы гаворым, што ёсць вось правільная, сапраўдная логіка. Гэта мужчынская логіка. А вось ёсць яшчэ жаночая логіка, якая не такая, неправільная, не сапраўдная і гэтак далей. Вось гэта прыклад менавіта, як працуе патрыархат. А вось пра гэтыя публічныя прастору наогул вельмі цікава. Вось сучасная урбаністыка, яна чым і займаецца. Яна паказвае, што вось прастора, якая належыць як бы ўсім, на самой справе яна належыць толькі выбраным сацыяльным групам. Гэта мужчынская сацыяльная група, гэта больш заможныя сацыяльныя групы. А вось, напрыклад, ну не ведаю, падлеткам не належыць, людзям такога паважнага ўзросту таксама не належыць, жанчынам таксама часта не належыць. І гэта у сучаснай урбаністыцы вельмі такая цікавая тэма. І вось піўная гэта пра нормы, якія дзейнічаюць у нашым грамадстве, і калі не ўзнікае альтэрнатыўнага праекта, нам гэтыя нормы здаюцца натуральнымі, яны як бы само сабой разумеюцца, але калі узнікае штосьці альтэрнатыўнае, мы пачынаем пра гэта задумвацца, ну і вось бачыць, што аказваецца, мужчыны па змаўчанню лічаць любую прастору публічную сваёй. А калі іншыя групы гавораць, што давайце мы трохі зменім правілы гульні, як бы вось частка мужчын гаворыць, не хацім гэтага, не трэба гэтага, давайце, каб усё для нас было. І вось гэта цікава назіраць. Ведаеце, вот моя асабістая пазіцыя такая, што как бы ёсць патрэба ў стварэнні нейкай прасторы. Кожны мае права. Жанчына, мужчына. Вот мы лічым жанчыны, што нам трэба жаночая піўная. Калі ласка, а вам, якое ўсім астатнім справа, не падабаецца, не хадзі. Чаго хейціць? З іншага боку, хочацца вам нейкі мужскі клуб. Калі ласка, мне, напрыклад, больш падабаецца пайсці ў месца, дзе на роўных і нармальных адносінах і мужчыны, і жанчыны, там кампаніямі, парамі, там па адзіноку прыйшлі, і ўсё, кожны ў сваім праве. Вот гэты з аднаго боку хейт, а што это там за жаночая піўная, што за фігня такая? З другого боку, а што это за мужчынскі клуб, што это за патрыархат і ўсё это астатняе? Все маюць права. Я з вами згодная наконт таго, што трэба быць талерантнымі. Гэта вось мы таксама абмяркоўвалі. Вось беларусы же лічаць сябе талерантнымі, так? Вось мы ж лічым, што мы такія як бы правільныя. Яшчэ адзін міф прыдуманы пра беларусаў. Ведаеце, я заўсёды як бы гавару пра тое, што талерантнасць гэта як мышца. Яе трэба трэніраваць. Ну вось вы хочаце быць талерантнымі? Вось скажыце, вельмі добра, што ёсць жаночая піўная, вельмі добра. Жанчынам гэта патрэбна, добра, што гэта існуе. Хай будзе больш такіх праектаў. Але калі на самой справе столькі негатыўных каментароў і менавіта пра тое, а для чаго, а чаму, а я не хачу, а якое вы маеце права, а ці ёсць у вас грошы, а для чаго вы туды ідзеце? Мне таксама гэта не зразумела, якая вам на самой справе справа да гэтага. Але вось гэта паказвае менавіта, як працуюць нормы, і вось дзяржава як быццам тут не пры чым, і ёсць нормы, якія вось у нашай галаве, і толькі калі гэтыя нормы пачынаюць трохі змяняцца, мы тады гэтыя нормы усведамляем. Ну і нават калі мы з імі хочам расстацца, гэта час ад часу бывае балюча. Так, карацей кажучы, я за жаночыя піўныя. І у прынцыпе я не супраць, калі это жонка мяне возьме, пойдем тут у нашу піўную сходзім, я тебе завяду, паглядзіш, як нормально, культурна можна папіць піва, там ці наадварот там што-нибудь. Как бы я цалкам згодны, талерантнасць трэба трэніраваць, развіваць і нормально ставіцца да розных ініцыятыў, калі яны прынцыпе не прыцісняюць ці там не замахиваюцца на правы там ці на патрэбы іншых слоёў грамадства.
А вот как бы на тое, як замахиваются ці там спрабуюць указывать, як кому жить, гэтая крыміналізацыя прапаганды так званай ЛГБТ і child-free. Вот для чаго гэта лукашэнкаўскай дзяржаве і сістэме? Давайте адразу для чаго? Для того, чтобы показать, каким повинен быть сучасный громадянин Республики Беларусь, что держава ухваляе за правильное, а что держава не ухваляе и якими быть не патрэбна. Вось гэты закон, ён же нават не про дзеянні, не про нейкія там учынкі, дзеянні, бездзеянні и так далей. Ён про сэнсы, про информацию, про ідэнтычнасць людзей, і ён на самой справе як бы забараняе людзям быць рознымі. Ён гаворыць, што вам трэба быць, у данным выпадку гетерасексуальнымі, традыцыйнымі, мець дзяцей, і вось гэта правільная мадэль. А калі вы там іншыя, значыць, вы неправільныя грамадзяне. Таму, пакуль мы вас яшчэ за гэта як бы не арыштоўваем, але вы сядзіце, маўчыце, каб ніхто вас не бачыў, не чуў і гэтак далей, бо вы няправільныя. І тут, глядзіце, яшчэ сколькі ўсяго, якіх рэпрэсій, якой маніпуляцыі. Вось я згодная з вами, што такое прапаганда, як бы выразнага значэння няма. Нідзе няма, вось каб было гэта запісана, што гэта такое. Я наогул як даследчыца, канешне, там я гэтым займалася, гэтай тэмай, я яе вывучала. Я бы сказала пра тое, што слова прапаганда наогул дрэннае, яго не выкарыстоўваюць сёння людзі, і калі хтосьці займаецца прапагандай, гэта ўжо дрэнная дзейнасць, бо гэта маніпуляцыя, гэта неўсвядомлены ўплыў, і гэта наогул дрэнна. Але ніякага значэння прапаганды няма, таму глядзіце, вось мы з вами, напрыклад, зараз абмяркоўваем гэты закон. Так калі дзяржава захоча сказаць, што мы з вами займаемся тут прапагандай, ЛГБТ, child-free і чагосьці яшчэ, так яна з лёгкасцю гэта зробіць. Гэта тое самае, што і вось гэты ярлык экстрэмізма, што экстрэмізм, што прапаганда, гэта не маюць, калі дзяржава карыстуецца гэтымі тэрмінамі, гэтыя словы не маюць нічога агульнага менавіта з іх там навуковымі, юрыдычнымі азначэннямі. Гэта менавіта рэпрэсіўны інструмент. І вось тое, што максімальна шырокае значэнне ў слоў экстрэмізм, прапаганда, гэта дапамагае зараз лукашэнкаўскай дзяржаве ажыццяўляць гэтыя рэпрэсіі. Таму вось яшчэ раз, згодна з гэтаму закону, любой, не ведаю, допіс у сацыяльнай сетцы, любая размова паміж людзьмі, тым больш там размова ў сродках масавай інфармацыі, дзе, напрыклад, не выкарыстоўваецца такая адназначная крытычнае стаўленне да пералічаных з'яваў, гэта ўжо можна лічыць прапагандай. Але на самой справе гэта яшчэ раз, гэта ідэнтычнасць людзей. Вось давайте скажем, што гетерасексуальнасць, гомасексуальнасць, як і гендерная ідэнтычнасць, гэта тое, з чым чалавек нараджаецца. Нават калі б чалавек хацеў змяніць сваю сексуальную арыентацыю альбо гендерную ідэнтычнасць, ніякая прапаганда бы не дапамагла бы гэта зрабіць. Но вось гэта то, з чым мы нараджаемся. Не можа там гетерасексуальны чалавек пад уплывам прапаганды стаць гомасексуальным, і наадварот таксама не можа нічога як бы адбыцца. З іншага боку, child-free – гэта перакананне, гэта жыццёвая мадэль, гэта на самой справе тое, да чаго там хтосьці прыйшоў усвядомлена, бо мае такія аргументы. Вось я, напрыклад, ні разу ў жыцці не бачыла менавіта, каб людзі, якія прытрымліваюцца поглядаў бяздзетнасці, каб яны, значыць, вось гэтыя свае ідэі камусьці там якім чынам
прапагандавалі. Но я ніколі гэтага ў публічнай прасторы не бачыла. Хаця, глядзіце, з іншага боку, ну, напрыклад, вось беларуская дзяржава, ну, зараз прапагандуе мадэль таго, што ў беларусаў павінны быць дзеці, пажадана шмат дзяцей і гэтак далей. Ну, вось як бы беларуская дзяржава займаецца прапагандай там шматдзетнасці, а вось менавіта бяздзетнасці, ну, я, напрыклад, нідзе такой прапаганды не сустракала. А калі гаворка о педафіліі ідзе, ну так гэта наогул, гэта злачынства, гэта гвалт у адносінах да непаўнагадовых, гэта, ну, яшчэ раз, гэта злачынства, гэта крымінал. І калі у адным законе праз коску такія розныя з'явы, ну вось ідуць праз коску, ну тады там не ведаю, там хтосьці можа на самой справе падумаць, што не ведаю, што там гомасексуальныя людзі такія ж самыя небяспечныя і злачынныя, як, напрыклад, педафілы. Ну, вот і дзяржава робіць гэта, я ўпэўнена, абсалютна усвядомлена. Гэта не тое, што недапрацоўка гэтага закона, не тое, што вось там яны памыліліся. Яны спецыяльна так робяць, каб вось людзі яшчэ раз баяліся, каб людзі, адні беларусы лічылі іншых беларусаў небяспечнымі, альбо там ненармальнымі, ну і... Ведаеце, я пазнаёміўся з сям'ёй, якая жыве на захадзе, і вось жанчына і яе дзіцё, яны беларусы, ну, то есть маюць беларускае грамадзянства, яны беларусы, і дзіцю 16 гадоў, яны паехалі вось пару гадоў таму ў Беларусь і былі затрыманы. 16-гадовае дзіцё і маці. І допыты ім там, безумоўна, я не буду ўдавацца падрабязнасці, яны не хацелі пакуль што з розных нагодаў там афішаваць, але пра тое, што іх там спрабавалі раскруціць па іншай, как бы там накірунку крымінальнай справы, прышыць там белымі ніткамі, як звычайна гэта робяць гэтыя прафесіяналы. Але вот што азначаюць, і ў размове з маці пастаянна прысутнічалі як бы мімаходзь такія пытанні: а вас не хвалюе, что там вот на захадзе, дзе вы жывіце, постоянно пропаганда ЛГБТ? Это же жах, які робіцца. Вот вас не хвалюе? Она говорит: не хвалюе. І да дзіцяці, якому 16 гадоў, там типа там: а вот табе что, не ўсё роўна, что там вот пропаганда ЛГБТ постоянно паўсюль, вот куды не павернешся? На што дзіцё сказала: а мне по барабане. Але мяне цікавіць у гэтай сітуацыі, то круцяць па іншай справе зусім, і вот пастаянна вот гэтая тэма ўзнікае. Гэта што? Это хваравітая нейкая, можа быць, ужо псіхіка у гэтых вось следчых? Ці можа это ў іх скрытыя, прыхаваныя свая цяга вось да гэтым накірунку? Ці это прапаганда, ці это што? Ці это ўжо ўбілі ў галаву? Дзякуй за пытанне. Я тут две як бы рэчы вельмі такіх важных бачу. Па-першае, ну трэба ж намаляваць адмоўны вобраз захаду, як усё на захадзе дрэнна. Вось беларуская прапаганда спрабавала што сказаць, што там людзі галадаюць на захадзе, што значыць не мыюцца, таму што значыць камунальныя паслугі такія дарагія, што значыць ніякіх тут свабодаў няма, паглядзіце паліцэйскі прызвол і гэтак далей. Але, ну, зразумела, гэта ўсё не спрацавала. Но як бы любы чалавек разумее, што ніхто з голаду на захадзе не памірае, і на самой справе свабоды ёсць, і значна ўсё лепей, чым там у Беларусі, у Расіі і ў іншых як бы странах, з якімі зараз Беларусь сябруе. І тады але ж трэба намаляваць дрэнны вобраз захаду, і тады бяруцца вось гэтыя страшылкі менавіта з квір-тэматыкі пра, напрыклад, вось, значыць, што не можаш прайсці па вуліцы, толькі там геі цалуюцца на кожным, значыць, рагу гэтай вуліцы, і там дзяцей прымушаюць змяняць пол, і дзецям гавораць там хлопчыку: а чаму ты, значыць, у джинсах прыходзіш, а чаму ты не ў спадніцы ходзіш, і гэтак далей. І вось гэтыя страшылкі
вось як бы роля гэтых страшылак паказаць, што захад дрэнны, што на захадзе значит дрэнна, што там не трэба жыць, што трэба значыць цаніць тое, што ты маеш там у Беларусі і гэтак далей. Гэта з аднаго боку. А з іншага боку, ну вот зараз мы ўспамінаем час ад часу, што оказывается штосьці было добрае до 20-го года, але што датычыць квір-тэматыкі, ну ведь ніколі не было на самой справе такіх асветніцкіх кампаній на гэтую тэму. У сродках масавай інфармацыі гэта было даволі рэдка. І гэта тэма, на жаль, ну зусім не прапрацавана, яна бы нават, я бы сказала бы, такая табуяваная тэма. І так там вельмі шмат вось гэтых міфаў, стэрэатыпаў і гэтак далей. Але я вяртаюся да свайго улюбёнага патрыархату, вось менавіта патрыархат, вось як бы так супраць квір-людзей. І нават калі мы ўспомнім Лукашэнку, калі ён штосьці высказвае, ён же што звычайна гаворыць? Ну што вось калі жанчына з жанчынай, ну гэта як бы яшчэ зразумела, бо гэта мужыкі не дапрацавалі. А вось, значыць, калі, значыць, мужчынская пара, вось гэта ўжо вычварэнства і гэтак далей. Ну, вось ён і трансліруе вось гэтыя міфы, вось такой гэтай гвалтоўнай маскуліннасці, калі вось калі мужчын таксама выстрайваюць у гэтую сістэму, што наверсе гэтай сістэмы вось такія моцныя лідары, як там Лукашенко, Путін, Трамп, у сярэдзіне як бы звычайныя мужыкі, вось такія, якія не могуць быць наверсе, але больш-менш звычайныя, а вось тут, значыць, такія неправільныя мужчыны. Вось у тым ліку, напрыклад, з гомасексуальнай сексуальнай арыентацыяй. І вось гэтая сістэма, яна ж, ну, на мой погляд, гледжання, яна перашкаджае перш за ўсё самім мужчынам, але з гэтай тэмай трэба працаваць. Гэта вось тыя забабоны, тыя міфы, якія, на жаль, ну, глыбока сядзяць у людзях і яшчэ не прапрацаваны. Ну, а мы будем прапрацоўваць. Адзінае, што наўрад ці да нас дойдуць наши тлумачэнні да тых, хто сядзіць у кабінетах на незалежнасці ды і на іншых вуліцах беларускіх гарадоў. Вельмі важна, каб аўдыторыя была падрыхтаваная да гэтага, бо глядзіце, як працуе прапаганда. Яна заўсёды працуе з нашымі слабасцямі і з нашымі хібамі, бо калі б у нас не было бы вось гэтай баязні, гэтых стэрэатыпаў наконт квір-людзей, ну тады б і прапаганда не была бы дзейсная на гэту тэму. Будем разбураць прапаганду. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская была з намі у сваёй рэгулярнай праграме на Еўрарадыё. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.